Вітаю вас, мої шановні сябры на канале Вохра Сервис. І сёння на нашем сервисном столе знаходится смартфон Asus Zenfone 5 модель T00F. На мэне маркировка A500CG. Я уже подразабраў смартфон. Вось такую ён мае вечку. Наклейка, што ён выраблены на працэсары Intel. І у гэтага смартфона вельмі рэдкая, я бы сказаў, ноутбучная праблема. Смартфон немагчыма разблакаваць. Выведзем яго з рэжыма сна. И вот отчиняется подобная заставка. Натискаем на яе, и выйти на працоўны стол мы не можем. Я не адразу здагадаўся, что дадзеная заставка мае дачыненне да фірмовага чахла. Гэта значыць, існуе фірмовы чахол з круглай адтулінай. Ён мае магнітик, значит, зачиняется, и смартфон пераходзіць у спецыяльны рэжым фірмовага чахла, і магчыма юзаць толькі траціну дысплея. Тач рэагуе толькі вось у гэтай круглай вобласці. Дык вось, без чахла смартфон нас не пушчае на працоўны стол. Немагчыма зняць дадзеную заставку. Забягаючы наперад, скажу, што я ўжо гэтую праблему вырашыў, і зараз проста раскажу і пакажу, як я гэта зрабіў. Вы ўжо заўважылі, што у левым ніжнім вуглу ляжыць маленькі магнітик. Ён дзеля таго, каб уздзейнічаць на датчик хола. Глядзім, убираем магнітик, смартфон разблокируется. Магнітик, ён заблокаваўся. Дык вось, аказалася, што датчик хола у дадзеным апараце быў няспраўны. Я тармазнуў. Спачатку грашыў на прашыўку. Справа ў тым, што ён усё ж неяк прабіваўся, і на долі секунды можна было ўбачыць настройкі мовы. Руская, ангельская, так надалей. Значыць, гаспадар апарата, а можа майстар, якому ён здаваў у рамонт гэты апарат да мяне, ужо рабілі як мінімум скідванне на заводскія налады, а можа і прашывалі яго, і гэта праблему не вырашыла. Але я пайшоў тым жа самым шляхам. Ну, можа, прашыўку неправільна падабралі, ці яшчэ што-небудзь, зрабіў скідванне яму на заводскія налады, прашыў, але ж дадзеная заставка зачыненага фірмовага чахла засталася. Нішто не магло дазволіць нам выйсці на працоўны стол. І толькі потым, падчас таго, як я гугліў, шукаў вырашэнне дадзенай праблемы, я ўбачыў фірмовы чахол для гэтага смартфона з круглай адтулінай. І тады да мяне тупога дайшло, што дадзеная няспраўнасць звязаная з чахлом і з магнітам, які прымацаваны да чахла. Значыць, такім чынам мы выйшлі на датчик хола. Значыць, датчик хола, ён уяўляе той жа самы, маецца на ўвазе лічбавы датчик хола, уяўляе сябе той жа самы ключ, нібыта транзістор. Значыць, ён уключаецца і выключаецца пры змяненні магнітнага поля. Дык вось,
як мы вырашалі гэтую праблему. Акумулятор разрадзіўся, я паставіў на падзарадку, падзарадзіў акумулятор да 100%. Застаўка гэтая не перашкаджала смартфону вызначацца ноутбукам, падзараджацца. Нават можна было праз ноутбук залезці ў флеш-накапляльнік, палазіць там. Але ж карыстацца смартфоном мы не маглі. Дык вось, я просто ўзяў, дастаў падзарадку, кабель у нас застаўся ў раздыме, і о цуд, у нас апарат разблакаваўся. Я палез у налады, і першым, што я зрабіў у наладах, гэта я падключаў розныя незразумелыя мне праграмы, якія датычацца экрана. Вось тут ёсць праграма VF Flip Cover. Вось менавіта яна адказвае за рэакцыю апарата на фірмовы чахол. Дык вось, адключыў яе, і ўсё. І застаўка гэтая болей не з'яўлялася. Вось можна ўбачыць, што ў нас датчык не рэагуе зараз. Але ж функцыянальныя клавішы, 3 штукі, вось зараз-то яны працуюць. А яны не працавалі. Што можна падумаць? Вобласць тачскрына памерла, ці што? Оказывается, што дадзены датчик хола у рэжыме зачыненага чахла атрубае дадзеныя функцыянальныя клавішы. Значыць, праграму мы, якая адказвае за рэакцыю апарата на зачынены чахол, мы яе выключылі, але ж датчик хола няспраўны, і ён проста пакінуў кнопкі функцыянальныя ў адключаным стане. Што ж, вось такім чынам мы выйшлі на неабходнасць замены датчыка хола. Значыць, датчик хола па выгляду вельмі нагадвае звычайны маленькі транзістор у корпусе SOT23. Ён мае 3 вывады. Адзінарны вывад зверху ГНД, левы уваход, правы выхад. Дык вось на уваход, як паказалі замер мультиметрам, падаецца 3 вольты. Ну, далей я даташыта на дадзены датчик хола з маркіроўкай X313 не знайшоў, таму можа ён прасаджвае гэты сігнал на зямлю, можа ён проста камутуе яго на от, мне гэта невядома. Але ж скажу, што менавіта запайка перамычак да поспеху не прывяла. Я паяў вось так перамычкі, паяў вось так перамычкі, так, паяў разам вось гэтыя аднолькава перамычкі, садзіў на зямлю, пушчаў з увахода на выхад 3 вольта. У нас апарат ці ўвогуле не ўключаўся, ці пачынаў глючыць, напрыклад, ліхтарык у нас пачынаў пры ўключэнні маргаць, і ўсё, ён не пампаваўся. Ці ён пампаваўся, але ж, як і папярэднія, кнопкі функцыянальныя у нас не працавалі. Што я гэтым хочу сказаць, што перамычкамі звычайнымі, правадкамі гэтую праблему не вырашыш. Хутчэй за ўсё існуе нейкае падзенне напругі, і проста перамычкі яны не даюць сігналу неабходнага ўзроўню для таго, каб усё у нас карэктна працавала. Ды рамонт перамычкамі ці нейкімі іншымі дэталямі, якія адрозніваюцца ад датчыка хола, і нельга назваць кваліфікаваным. Мы атрымліваем апарат мінус адна заводская функцыя. Гэта значыць мінус рэакцыя на фірмовы чахол. Можа там
уладальнік захоча з Аліэкспрэс замовіць сабе а-ля фірмовы чахол, і яму патрэбна будзе менавіта гэтая функцыя, якая безумоўна упрыгожвае смартфон. Вось, калі у нас можна менавіта з зачыненым чахлом паглядзець, які час, можна зняць выклік і так надалей. Дык вось, стала зразумела, што нам трэба шукаць датчик хола. А знайшлі мы датчик хола. Конечно, перад гэтым мы перарылі, пералапацілі усе платы, што у нас былі на разборку. Там мы нічога падобнага не знайшлі, а наш дохлы датчик хола мае маркіроўку X313. А вось на наўбучнай плаце, на якой размешчана кнопка ўключэння, і знаходзіўся датчик хола з падобнай маркіроўкай X326. Дык вось, калі мы здулі адсюль датчик хола і запаялі яго у наш апарат, усё ў нас пачало спраўна працаваць. Кладем магнітик, убираем магнітик, кладем магнітик, убираем магнітик. Вось такім чынам і функцыянальныя клавішы у нас адпаведна працуюць. Як я выпаивал датчик хола? Просто взял паяльник, апрацаваў сплавом розе, зверху, знизу, зверху, знизу, и он спокойно здымаецца, нават и феном карыстацца не прыйшлося. И вельмі акуратна я яго запаяў. Зараз я выключу смартфон и покажу, где на дадзеным апарате трэба шукаць датчик хола з маркіроўкай X313. Отключаем обовязково аккумулятор. Отклеиваем динамик. Ён приклеены. Отщепливаем его. Динамик мае коннектор. Так само отщепливаем коннектор виброруховичка. Отщепливаем межплатный раздым. Отщепливаем как сильный кабель. И вот таким чином достаем гэтую платку. І бачым вось тутака пад назвай Asus каля гумкі, пад якой знаходзіцца мікрафон, бачым датчик хола, які я ўжо перапаяў. Вось так ён кладзецца. Вось тут ён знаходзіцца, вось тут ёсць контрольная кропка, дзе можна замераць узровень напругі на ўваходзе. І зразумела, што ён знаходзіцца менавіта у вобласці функцыянальнай клавішы назад. Вось на гэтым я заканчиваю свой кароткі відеоролик. У новым годзе няхай і са спазненнем я вам пажадаю моцнага здароўя, дабрабыту, радасці і паўнаты жыцця. Да сустрэчы на канале Вохра Сервіс падчас наступнага
рамонту.